Формула бяспекі. Ход выканання мерапрыемстваў па прафілактыцы пажарнай бяспекі ў Шклоўскім раёне зноў абмяркоўваўся на апаратнай нарадзе ў старшыні райвыканкама 25 мая. Таксама разгледжана шмат іншых пытанняў, якія тычацца жыццядзейнасці раёна. Тэма каранавіруснай інфекцыі стала адной з галоўных падчас рабочай нарады 25 мая з кіраўнікамі арганізацый і прадпрыемстваў, старшынямі сельскіх выканаўчых камітэтаў. Александр Титок, кіраўнік раёна, падкрэсліў, што ўсе павінны аб'яднацца і прыняць канкрэтныя меры, каб захаваць здароўе людзей. Эпидемиологическая обстановка требует особого сегодня внимания и ответственности каждого жителя, но и каждого ответственного руководителя учреждений, предприятий, начальников отделов. Это здоровье наших людей, безопасность экономики. От нас только зависит, уважаемые. У рамках нарады начальнік Шклоўскага раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях Віктор Крупенька ўзняў пытанне прафілактычных мерапрыемстваў па правілах бяспекі жыццядзейнасці. Кіраўнік раёна падкрэсліў, што рэгулярна неабходна праводзіць тлумачальную працу, у тым ліку ў сельскіх населеных пунктах. У раёне павінна з'явіцца як мага больш нагляднага матэрыялу. Напрыклад, алгарытм дзеянняў у выпадку надзвычайнай сітуацыі можа быць надрукаваны на лістках аплаты камунальных плацяжоў. Трэба, каб з'явіліся тэматычныя банеры на прыпыначных пунктах, на фасадах будынкаў. Таксама зараз, калі вось-вось пачнуцца летнія канікулы, асабліва актуальна нагадаць правілы бяспекі як дарослым, так і дзецям. Адпаведнае даручэнне дадзена начальніку аддзела па адукацыі. Чтобы предотвратить, лишний раз надо напомнить родителям о мерах безопасности. И, соответственно, сегодня при работе с родителями уточните еще раз, имеются ли АПИ, работают ли они. Это в целях обратной безопасности. Яшчэ раз звярнуліся да тэмы нарыхтоўкі другасных матэрыялаў. Шмат пытанняў да унітарнага камунальнага прадпрыемства «Жилкомгаз». Вы заготавливаете еще за долги, с населением работаете. То вы сортируете тот мусор, который ложится в контейнер или прицеп высыпается, если нет. А с населением как вы? Как с теми, кто у вас задолженность имеет? Старшыня райвыканкама Александр Титок адзначыў, што неабходна шукаць новыя метады працы з тымі, хто мае запазычанасць па камунальных плацяжах і прымаць ад іх другасную сыравіну ў кошт запазычанасці. Таксама ў рамках нарады разгледжаны і шэраг іншых пытанняў, якія тычацца ў тым ліку добраўпарадкавання раёна.